Яны пабудавалі дом. Жылі ў міры. Дом. Сям'я. Будучыня. Боже. Мы не жадаем вам зла. Гэтым летам. Я ведаю ваш страх. Мы 4 гады змагаліся з гэтым вірусам, але мы выжылі. Гэты вірус быў створаны навукоўцамі. Не трэба вінаваціць малпаў. А каго ж мне яшчэ вінаваціць? Трэба даць ім шанец. Малкальм, яны жывёлы. Калі ласка. Я шмат чаго бачыў, я ведаю, якія яны на самой справе. Яны хочуць таго, што і мы, выжыць. Цэзар, дом. Гэта твой дом. Твоя сям'я. Ці ты разумееш, што яны павернуцца супраць цябе? Яны не хочуць вайны. Не, не страляй! Цезар, табе трэба ісці. Ісці? Куды? Малпы! Разам! Мы моцныя! Вы не хочаце вайны. Павінна быць іншае выйсце. Вайна ўжо пачалася. Світанак планеты Малпаў. Глядзіце ў ліпені у кінатэатрах. Киноконг.бай. Пра кіно па-беларуску. Агучана пры падтрымцы кампаніі «Велком».